Добры дзень, мае паважаныя слухачы. Сёння раніцай мая знаёмая прыслала мне верш паэтэсы Ірыны Самарынай «Лабірынт», які называецца «Мне кажется, апрель сошел с ума». Выдатны верш. Аматары паэзіі могуць пачытаць яго ў інтэрнэце. Я і сама адразу хацела яго пачытаць для вас. Але потым зразумела, што ў мяне ёсць свае разважанні на гэты конт. І я прапаную вашай увазе свой зусім новенькі верш, які я назвала «Красавіцкі мароз». Што толькі не пабачыш на вяку. Спіць нехта ў нябеснай канцылярыі. Такі мароз стаіць у красавіку, што сок даваць бярозы перасталі. Мо зверху нам гавораць надалей, што ў жыцці сезонная палітра. Бярозавік папі, паздаравей, а не глумі ў банкі 200 літраў. А можа, трэба думаць нам падчас жыцця крыніцай б'ючага навокал, што дайсці павінен жорсткі час, дзе зуб за зуб ідзе за вока вока. Пра гэта нам стаміліся казаць, напамінаць знарок і незнарок, але ж ніхто не хоча падстаўляць другую пасля першай сваіх шчок. А можа, надакучыў небу гвалт пра клімату глобальнае змяненне, ды хочацца яму пажартаваць пра дзіўныя людскія ўяўленні. Ну, як бы не было, а мы, на жаль, не можам на ўсё гэта паўплываць. Якая з верша гэтага мараль? Нам балаболіць ды цяпло чакаць.